гэтыя цацкі мне патрэбныя. А вось гэтыя... не. Але ж зараз я ведаю, што з імі можна зрабіць. Прывітанне, Топа. Добрый вечер, дзяўчынкі, хлопчыкі. О, салют, сябры! Прывітанне, Буслік. Топа, нічога сабе, колькі ў цябе цацак. Ты збіраешся заўтра запрасіць вялікую кампанію і разам гуляць? Не здагадаўся. Гэта ўсё мае цацкі. Як гэта твае? Мае. Тут же лялькі і лялечная коляска, і посуд. Ты з дзявочымі цацкамі не гуляеш. Правильно, Буслік, не гуляю. Тады я не разумею, навошта яны табе? Ну як навошта? Мяняцца. А, дык вось у чым справа. Ты гэтыя цацкі павыменьваў? Менавіта. Лялечную коляску ў Яны, посуд і шахматы, кагосьці ў двары. О, трэба яшчэ у Эліны якую-небудзь касмічную прыладу выменіць. І што ты далей будзеш з гэтым багаццем рабіць? Ну як што? Далей мяняцца. Гэта ж так цікава. У цябе кожны дзень новыя цацкі. А гэта ты здорава прыдумаў, Топа. Цацкі надакучыць не паспею. О, Буслік, а давай мяняцца. А што на што ты хочаш памяняць? Ну, на што? О, у цябе, я памятаю, ёсць любімы цацачны зайчык. Так, ёсць. Дык нясі яго сюды. А ты мне што? А я табе што? О, хочаш, коляску. Будзеш лялек возіць? Не хачу. З лялькамі не гуляю. О, тады шахматы бяры. І шахматы не хачу, дзякуй. Я ў іх гуляць не ўмею. Ну, дык і добра, вось якраз і навучышся. Дзякуй, не хачу. У шахматы гуляць складана. Буслік, ты перашкаджаеш працэсу замены цацак у нашым двары. За твайго зайчыка ўсё спыніцца. Топа, прасі любую мою іншую цацку. Я табе яе так аддам, нічога ўзамен не папрашу. Іншую? О, і машынку на пульце кіравання аддасі. І машынку. Ого! І што ж такога цікавага у тваім зайчыку? Ён жа не ходзіць. Не ходзіць. І не размаўляе. Не, ён толькі слухае. Нічога дзіўнага. Тады чаму ж ты за яго так чапляешся? Буслік, а хочаш, я табе цацачнага сабаку выменю? Я у аднаго хлопчыка ў двары такога бачыў. Вялікі, амаль як сапраўдны. А навошта мне такая цацка? Я яго і падняць не змагу, а талісман павінен быць маленькім. Буслік, а як ты сказаў? Талісман? Гэта твайго зайку так клічуць? Не, яго клічуць Пухнатик. То Пухнатик, то талісман. Ты нешта заблытаўся. Топа, ты не ведаеш, што такое талісман? Не ведаю. Ну як табе растлумачыць? Добрый вечер, сябры. Топа, Буслік, прывітанне. Салют, Данік. Прывітанне. Ого, колькі у вас цацак. Вы што, вырашылі правесці дзень гульняў? Не вырашылі. Гэта Топа мяняецца. А Буслік мне перашкаджае. Як гэта? Растлумачце. Ну, проста я думаў мяняцца цацкамі. Не думай, толькі тымі, якімі дазволіў дзядуля Дабрадзей. Гэта правільна, Топа. Нашы гледачы, спадзяюся, таксама ведаюць, што мяняцца цацкамі можна тады, калі дарослыя дазволяць. Так што я ўсё раблю па правілах. А Буслік не хоча аддаваць свайго звычайнага цацачнага зайца. Не хачу, гэта мой талісман. Данік, растлумач нарэшце, што такое талісман? Талісман – гэта рэч, якая прыносіць удачу свайму гаспадару. Сапраўды? А яна што? Зачараваная? Зусім не, проста гэта цацка ці іншая рэч, якая дадае упэўненасці свайму гаспадару. Так, Данік, я на свайго зайку гляджу, і ў мяне атрымліваюцца самыя складаныя справы. Дык гэта ты сам прыдумаў, што твой зайка табе дапамагае. Ну так, прыдумаў. Але талісманы ёсць і ў многіх дарослых, нават самыя вядомыя спартсмены бяруць іх з сабой на спаборніцтвы.
Гэта як кавалачак роднага дома. Нешта утульнае, што супакойвае, эмоцыі падбаўляе. Вось таму талісманамі ніколі не мяняюцца. Так што ты, Топа, зайку у бусліка не прасі, а ты, буслік, малайчына, што ўмееш казаць не. Бо цацкамі мяняюцца толькі тады, калі абодвум гэта падабаецца. Зразумеў. Цікава. У мяне няма ніякага, як вы кажаце, талісмана. Гэта, Топа, таму, што табе хапае ўпэўненасці. Але я падумаю, можа і сабе завяду які-небудзь талісман. Ці выменяю. Слухай, Данік, а чаму Топе так падабаецца мяняцца? Ну, я думаю, так яму з дзеткамі прасцей знаёміцца. Падышоў на вуліцы, прапанаваў абмен, ну і вось сумесная гульня пачалася. Сапраўды, Данік, я з гэтым абменам з усім дваром перазнаёміўся. І нават з суседнімі. Ой, трэба і мне паспрабаваць, а то і часам да дзетак падыходзіць няёмка, і тады я гуляю адзін. А яшчэ можна мяняцца цацкамі на некаторы час. Пагулялі, колькі дамовіліся, а потым аддалі гаспадарам. Так вы зразумееце, патрэбна вам гэтая цацка ці не. Так, потым можна папрасіць бацькоў купіць такую ж, калі цацка вам вельмі спадабалася. Толькі гуляць з цацкамі, якімі вы мяняецеся, трэба акуратна. І вяртаць іх гаспадарам чыстымі і незламанымі. І ні ў якім разе не згаджайцеся мяняць цацку за сяброўства. Калі хтосьці кажа, аддай цацку, інакш не буду з табой гуляць, такі сябар вам не патрэбны. Як добра, што я бусліку пра ягонага зайку не сказаў, а збіраўся. Вось была памылачка. Ну, на сёння, думаю, намяняліся, набабаталіся. Давайте глядзець мультфільм. Ну, Топа, ты і хітрун. Усё для цябе высветлілі, ну і хопіць. Няпраўда. Я ж для ўсіх стараўся. Вам усё зразумела, сябры? Мы з гледачамі сапраўды ўсё зразумелі. Добра, мультфільм. Ну, мультик паглядзелі. А зараз хуценька мыць тварыкі і лапкі. Чысціць зубкі і ў ложачкі глядзець цікавыя сны. Дабранач, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.